Вітаю, дорогие сябры! У гэтым выпуску мы с вами працягнем гаварыць пра гісторыю беларускай мовы, і я хочу падзяліцца з вами некаторымі сваімі ведамі наконт паходжання беларускіх айконімаў. Айконімы – гэта назвы населеных пунктаў, то бок гарадоў, вёсачак, мястэчак. Яшчэ ў старажытныя часы старажытныя плямёны, якія насялялі тэрыторыю сучаснай Беларусі, актыўна ўзаемадзейнічалі з іншымі плямёнамі, балцкімі, фінно-угорскімі. І гэтыя ўзаемадзеянні адбіліся ў назвах беларускіх гарадоў, мястэчак, рэк, азёраў, якія захаваліся па сённяшні дзень. Да прыкладу, я цяпер знаходжуся ў старажытным мястэчку Камаі. І гэтае мястэчка мае назву балцкага паходжання, ад слова камас літоўскага, што абазначае камяк. Гэтая назва адлюстроўвае пакручастую форму ракі Камайкі. А непадалёку адсюль ёсць таксама вельмі старажытнае прыгожае мястэчка Лынтупы. Таксама назва цікавая, падвойнага паходжання. Першая частка слова паходзіць ад фінно-угорскага лінту, што абазначае рака, а другая частка балцкага паходжання упіс, што абазначае птушка, так званая рачная птушка. І такіх назваў гарадоў, мястэчак, вёсачак такога незвычайнага паходжання ў Беларусі вельмі шмат. Гэта і лучаі, гэта і відзы, гэта і швакшты, гэта і вайдзяняты, гэта і хадуцішкі і шмат якіх яшчэ. Калі у вас, у вашых родных раёнах, рэгіёнах ёсць таксама такія незвычайныя назвы, якія б вам хацелася расшыфраваць, магчыма, ведаеце, што яны маюць балцкага паходжання, калі ласка, пішыце ў каментарах і абмяркуем гэта. Пабачымся ў наступных відэа.